Крыўда – цяжкая ноша. Мы можем носить ее годами, можем вырашыць, што пора пазбавіцца, можем абмеркаваць, чым непрабачэнне небяспечнае для здароўя. Можем знайсці спосабы і практыкі, як выгнаць крыўды са свайго жыцця і нават прайсці іх. Але сапраўднае ачышчэнне, прабачэнне і пакаянне дае Бог. Пачытаем з вамі, як героі Бібліі спраўляліся з крыўдамі і пашукаем адказы на свае балючыя пытанні ў Божым Слове. Запрашаю на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я Тацяна Немчанінава зноў з вамі. Гэта бяспечная прастора для жанчын і пра жанчын. Тут мы напаўняемся, каб аддаваць. Але не ўсё, што мы прымаем у сваё сэрца, карыснае. Гэта і бяздумны кантэнт, які свет запіхвае ў нас, і пачуцці, якія мы часам не фільтруем. Адна з рэчаў, якімі мы сябе атручваем, ёсць крыўда. Будзем разбірацца са сваёй здольнасцю прабачаць і вызваляцца ад абразаў. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Псіхалогія кажа, што крыўда нараджаецца там, дзе чаканне не супадае з рэчаіснасцю. Напрыклад, ты хацела, каб цябе ацанілі як стараннага прафесіянала, а цябе панізілі на працы. Важна зразумець, што мы самі з'яўляемся аўтарамі большасці сваіх крыўдаў. Ці ўспрымаць сітуацыю як зневажальную – гэта тваё асабістае рашэнне. Крыўда даволі суб'ектыўная эмоцыя. Тое, што прыніжае аднаго чалавека, іншы не заўважыць. Таму ёсць верагоднасць, што чалавек па той бок сітуацыі не збіраўся цябе пакрыўдзіць. Гэта першы варыянт. І другі, нават калі зрабіў гэта мэтанакіравана, хутчэй за ўсё, у яго на тое свае прычыны. Яго таксама маглі пакрыўдзіць. Ён стомлены, яму нешта баліць. Падумай пра тое, што крыўдзіцель такі ж чалавек, як і ты, са сваімі слабасцямі, недахопамі, праблемамі і правам на памылку. І яшчэ адна заўвага, каб не так крыўдна было. А ты, сапраўды, ніколі і нікога не крыўдзіла? Цікавы факт. Крыўда можа быць выгоднай, калі чалавек мае карысць ад ролі ахвяры. Прычым сам ён можа не ўсведамляць гэтага. Напрыклад, засвоеная ў дзяцінстве схема працуе так. Дарослыя не купілі жаданую цацку, дзіця пачуваецца самотным, нелюбімым, плача, гістэрыць, дарослыя шкадуюць яго, набываюць цацку, і дзіця фіксуе гэты момант. Крыўдлівыя паводзіны прыносяць спачуванне, гэтым можна карыстацца. І карыстаецца. У дарослым жыцці такі чалавек чакае да сябе падобнага стаўлення, а не атрымліваючы яго, пакутуе і пачуваецца пакрыўджаным. Таксама варта памятаць, што чалавек становіцца больш крыўдлівым у стане стрэсу, стомленасці ці дэпрэсіі. Трэба зважаць на гэта і рабіць зніжку. Крыўдлівасць часта больш кажа не пра таго, хто пакрыўдзіў, а пра таго, хто пачуваецца пакрыўджаным. Абражаецца часцей той, хто сам сумняецца ў сваіх сілах і здольнасцях. Калі сказанае слова цябе закранулі, значыць, менавіта так ты думаеш пра сябе. Інакш ты не будзеш сур'ёзна ўспрымаць чыюсьцю балбатню, якая не мае ніякага дачынення да цябе рэальнай. Таму варта прыслухацца, на што канкрэтна ты пакрыўдзіўся, і падумаць, як сапраўды можна змяніць гэту сферу свайго жыцця. Давайте разбяромся, навошта пазбаўляцца крыўды. Чым яна небяспечная? Па-першае, забірае шмат энергіі. Твае сілы сыходзяць на падсілкоўванне крыўд і пустыя чаканні. Ты ўпіваешся болем і горыччу, перажываеш і нават марыш адпомсціць. Замест таго, каб развіваць свае таленты, вучыцца новаму, ствараць карыснае і жыць сваё найлепшае жыццё.
Па-другое, крыўды небяспечныя для здароўя. Яны могуць выклікаць псіхасаматычныя захворванні, алергію, мігрэні, парушэнні вагі ў той ці іншы бок, сардэчна-сасудзістыя захворванні, страўнікава-кішэчныя і нават анкалагічныя. Таму прабачэнне найперш патрэбна не крыўдзіцелю, а табе, дарагая дзяўчынка. Яно прынясе супакой, здароўе і развіццё. Канешне, крыўды бываюць рознымі, і часам падаецца немагчымым прабачыць тое зло, якое вам зрабілі, але не варта блытаць прабачэнне з прымірэннем. Дараваць і мець добрыя зносіны з крыўдзіцелем не адно і тое ж. Прабачэнне – гэта твой унутраны працэс. А прымірэнне – справа абодвух. Ты можаш дараваць, але пры гэтым не захацець мець зносіны з тым чалавекам. Прабачыць не значыць апраўдваць чужыя ўчынкі або забыцца на тое, што здарылася. Гэта хутчэй пра вызваленне сябе. Прабачэнне не слабасць, наадварот, яно вяртае табе тваю сілу. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Вось некаторыя спосабы пазбавіцца ад болю і перастаць крыўдзіцца. Практыка завецца 3 лісты. Можна без адрасата, пішы як дзённік, ці звяртайся да кагосьці канкрэтнага, з кім магла б падзяліцца гэтай гісторыяй. У першы дзень напішы, хто і як цябе пакрыўдзіў. Другі ліст у наступны дзень апішы свае пачуцці, звязаныя з тым, што адбылося, і пачуцці, якія, на тваю думку, перажывае крыўдзіцель. У трэці дзень трэба напісаць апошні ліст са словамі прабачэння і падзякі за той урок, які ты атрымала. Калі мы гаварылі пра пражыванне гора, то казалі пра 6-ю стадыю – пошук сэнсу. З крыўдай нешта падобнае. Варта зразумець, чаму яна цябе вучыць, які жыццёвы урок дае. Нехта становіцца больш адчувальным і уважлівым да іншых. Перажыўшы ўласную крыўду, чалавек імкнецца дапамагаць тым, хто пакутуе. Я нядаўна чытала сведчанне адной дзяўчыны, якая дзялілася адзінотай у царкве. З падлеткавага ўзросту, з самага першага хрысціянскага летніку, чамусьці яе не прымалі ў кампанію. Дзяўчынкі разыходзіліся па 2-3, а яна заставалася адна. Так працягвалася на дамашцы, у моладзевай суполцы. Яна казала пра невыноснае адчуванне адзіноты сярод людзей, крыўду на іх і на Бога, але дзякуючы гэтаму балючаму досведу, яна пачала заўважаць новых людзей у царкве, падыходзіць да іх, дапамагаць і станавіцца ім сябрам. Яна кажа, калі ты лішні і адзінокі, паспрабуй знайсці ў натоўпе такога ж чалавека і пасябруй з ім. Жанчыны надзеі. Твая крыўда – твая зона росту. Яна падсвячае тое, што ты не прымаеш у сабе, чым незадаволеная. Скарыстайся яе ліхтаром і пракачай гэту зону. Падзякуй крыўдзіцелю за тое, што ён паказаў, у чым табе трэба развівацца, чаму прысвяціць больш увагі. Стан абражанасці і прыгнечанасці здольны выступіць у ролі матывацыі і прымусіць нас змяніцца ў лепшы бок. Пасля музычнай кампазіцыі разгледзім яшчэ некалькі спосабаў прабачаць, якія нам падказвае Біблія.
гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, вы на тэрыторыі жанчын надзеі, і сёння мы ачышчаем свае сэрцы ад крыўдаў. У Бібліі шмат гісторый, якія паказваюць моц прабачэння. Пачнём са старога запавету. Язэп быў самым любімым з 12 сыноў свайго бацькі Якуба. Браты так зайздросцілі яму, што вырашылі забіць. Але на выніку прадалі ў рабства. Гэта быў вельмі жорсткі ўчынак яшчэ і ў дачыненні іх таты. Бацьку сказалі, што Язэпа раздзёр дзікі звер. Для праўдападобнасці яны выпацкалі яго адзенне ў кроў і прынеслі як доказ. Гэта быў старэйшы сын яго каханай жонкі, якая памерла, пакінуўшы толькі 2 нашчадкаў. Стары Якуб рваў на сабе валасы. Тым часам гандляры прывялі Язэпа ў Егіпет. Там ён перажыў розныя часы, у тым ліку і некалькі гадоў несправядлівага турэмнага зняволення. Але на выніку стаў кіраўніком дзяржавы, правай рукой фараона. Бог даў мудрасці Язэпу зрабіць запасы ежы па ўсёй краіне перад вялікім голадам. І браты яго, пачуўшы, што ў Егіпце можна купіць зерня, калі нідзе ўжо нічога не засталося, прыйшлі да Язэпа і не пазналі яго. І сказаў Язэп братам сваім: «Наблізьцеся, калі ласка, да мяне». Яны наблізіліся, і ён сказаў: «Я Язэп, брат ваш, якога вы прадалі ў Егіпет. Але цяпер не сумуйце, і няхай не будзе жалю ў вашых вачах, што вы прадалі мяне сюды, бо дзеля захавання жыцця паслаў мяне Бог перад вамі». Як думаеце, ці проста было Язэпу дараваць сваім братам? Яны хацелі забіць яго з зайздрасці. Калі ён сядзеў тады ў глыбокай яме і слухаў, як яны абмяркоўваюць план, хлопец быў бездапаможным і, думаю, моцна расчараваным у сваіх блізкіх. Баюся, што гэты боль не адпускаў яго ўсе гады. Але Бог, якому давярае Язэп, дапамагае яму знайсці прабачэнне ў сваім сэрцы. Ён суцяшае братоў: «Не сумуйце, і няхай не будзе жалю ў вашых вачах, што вы прадалі мяне сюды». Ён бачыць у гэтым Божы план, бо дзеля захавання жыцця паслаў мяне Бог перад вамі. Ён не ўзгадвае свае пакуты, ён бачыць карысць, вялікую карысць для многіх у тым, што апынуўся ў Егіпце. Так ён дапамог народу перажыць 7 гадоў голаду, у тым ліку і сваёй сям'і. І ўпаў ён на шыю Бэньяміну, брату свайму, і плакаў. І Бэньямін плакаў на шыі ягонай, і цалаваў ён усіх братоў сваіх, і плакаў над імі, і потым размаўлялі з ім браты ягоныя. Мы бачым, што прабачэнне Язэпа шчырае. Папраўдзе, я не ўяўляю сябе на яго месцы. Мне падаецца, што боль ад здрады запоўніў бы маё сэрца і зрабіў бы яго чэрствым. Толькі давер Богу прынёс Язэпу цуд прабачэння. Гэта настолькі нетыповая рэакцыя, што самі браты не маглі да канца паверыць. Пасля таго, як Язэп двойчы вярнуў ім срэбра закупленае збожжа, як прымаў іх у сваім палацы, як перавёз іх у Егіпет з усімі сем'ямі, папрасіў фараона найлепшыя землі для сваіх сваякоў. Яны ўсё адно не былі ўпэўненыя, што іх зло прабачанае. Калі стары бацька памёр, браты сталі баяцца. А што калі зненавідзіць нас Язэп і адплоціць нам за ўсё тое ліха, якое мы яму зрабілі? І загадалі яны сказаць Язэпу: «Бацька твой загадаў нам перад смерцю сваёй. Гэтак скажыце Язэпу: даруй, прашу, правіну братоў тваіх і грэх іхні, бо ліха зрабілі яны табе. І цяпер даруй, прашу, слугам Бога бацькі твайго». Язэп плакаў ад тых словаў. Гэта сведчыць пра моцны боль, на які ён не змог забыцца. Застаецца боль, але не жаданне помсціць за яго. Язэп адказаў братам: «Не бойцеся, хіба я замест Бога? І вы надумалі ліха супраць мяне, але Бог надумаў гэта на дабро, каб зрабіць так, як ёсць сёння, каб захаваць жыццё народу вялікаму. І цяпер не бойцеся, я буду карміць вас і вашых дзяцей». І суцяшаў іх і прамаўляў да сэрцаў іхніх.
Сапраўднае прабачэнне ад Господа. Міласцівыя будуць памілаваныя, сказаў Ісус у нагорнай пропаведзі. Той, хто сам міласцівы да нас, хто прабачае не па заслугах, толькі ён здольны даць табе прабачэнне да бліжняга. Маліся, прасі ў Господа змякчыць тваё сэрца і адпусціць, каб крыўда не выкрывіла яго. Сам Якуб, бацька 12 сыноў, калісьці ў маладосці таксама зграшыў перад сваім братам-двайняткам. Эзаў нарадзіўся першым, і па звычаях таго часу яму належала большая пашана, большая частка спадчыны, галоўная роля ў сям'і. Гэта быў вельмі важны статус першароднага сына. Якуб спачатку выкупіў першародства ў Эзава, накарміўшы яго супам, калі той быў моцна знясілены, так бы мовіць, скарыстаўся становішчам. А потым увогуле падманам атрымаў дабраславенне старога сляпога бацькі, пераапрануўшыся ў братава адзенне. Эзаў не беспадстаўна хацеў забіць Якуба, і той збег ад яго ў далёкія землі на радзіму бацькоў. Прайшло шмат гадоў, і Якуб, разжыўшыся сям'ёй, вялікім статкам жывёл, вяртаецца. Вось толькі ці прыме яго брат. Якуб так баіцца помсты Эзава, што перад сабой адпраўляе яму вялікія дарагія падарункі, а потым раздзяляе свой табар, самых любімых схаваўшы ззаду, каб яны не загінулі, калі што. Але Эзаў больш не меў крыўды. Пабег яму насустрач і абняў яго, і ўпаў на шыю яму, і цалаваў яго, і плакалі разам. Абодва браты жылі з Богам у сэрцы, і ён вызваліў іх ад пачуццяў, якія руйнуюць. Гэта гісторыя паказвае, што Божы план большы за любыя чалавечыя памылкі. Ён пакрывае ўсе нашыя недахопы. Бог хацеў вывесці з Якуба 12 каленаў свайго абранага народу. І нічога не магло перашкодзіць, нават жорсткая сварка братоў. Ён дае ім прабачэння, і сітуацыя наладжваецца. Вазьміце на ўзбраенне. Прабачэнне заўсёды наладжвае сітуацыю. Быць жанчынай – дар Божы. Я часта разважаю, як Ісус прабачаў сваім вучням іх слабасці ў самыя адказныя моманты. Адна справа, калі Бог на небе, глядзіць на нас нямоглых з трона, а іншая, калі ён тут, у чалавечым целе, між нас такі самы безабаронны. Ён прасіў малітоўнай падтрымкі сваіх сяброў у Гефсіманскім садзе. Уяўляеце, як цяжка яму было ў той момант, раз Бог папрасіў людзей маліцца за яго. А вучні спалі. Думаю, яму было вельмі крыўдна. Але Ісус прабачае. Пётр, які кляўся ў вернасці, адрокся. А Ісус не пакрыўдзіўся. Ён ведаў, што так здарыцца, ведаў, што яны звычайныя грэшныя людзі, і прымаў, а не папракаў. Стаўшыся ва ўсім падобным да нас, Сын Божы адрозніваўся толькі адным – ніякага грэху не было ў ім. І крыўды ў сябе не пускаў. Айцец даруй ім, бо не ведаюць, што робяць. Апошнія словы малітвы на крыжы за тых, хто распінаў яго. Ні крыўды, ні папрокаў, толькі ўсё пакрываючая міласць і любоў. Адсюль вынікае, што крыўда і непрабачэнне – гэта грэх. І як любы грэх, яна разбурае нас. У Евангеллі ад Лукі 17 чытаем настаўленне Ісуса. «Сцеражыцеся, калі ж саграшыць супраць цябе брат твой, дакарай яго, і калі навернецца, даруй яму. І калі 7 разоў у дзень саграшыць супраць цябе, і 7 разоў у дзень звернецца да цябе, кажучы, каюся, даруй яму». Хачу падкрэсліць тут дзве рэчы. Прабачэнне звязанае з пакаяннем таго, хто пакрыўдзіў. Калі чалавек, які саграшыў супраць цябе, папрасіў прабачэння, трэба дараваць. І другое. Нават калі ён не да канца выправіўся, калі паўторыць той жа грэх і кожны раз выбачыцца, трэба прабачыць. Гэта не сведчыць добра пра чалавека, які наступае на адны і тыя ж граблі, але ты адказваеш за сваю частку. Твая справа – дараваць. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым.
Мяркую, усе мы чулі прыповесць пра марнатраўнага сына. Знакаміты сюжэт у мастацтве, яго ведаюць нават тыя, хто не чытаў Біблію. І мы нядаўна таксама ўзгадвалі яе ў іншым выпуску. А першая крыніца гісторыі Евангелля ад Лукі 15. Ісус распавядае такую прыповесць. Было ў бацькі 2 сыны. Адзін узяў сваю частку маёмасці і прагуляў. Так кепска было, што нават з карыта са свіннямі не дазвалялі яму есці шалупіння. Адумаўшыся, сын вырашыў вярнуцца ў бацькоўскі дом. І ведаеце, што сустрэў там? Не дакор, не натацыі, не папрокі. Калі ён быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і злітаваўся, і пабегшы кінуўся яму на шыю і цалаваў яго. Тата на радасцях апрануў марнатраўнага сына ў дарагое адзенне, даў пярсцёнак на палец, загадаў закалоць кормнае цяля і справіць баляванне. З таго трэба цешыцца і радавацца, што брат твой гэты быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся, патлумачыў тата здзіўленаму праведнаму сыну. Так выглядае прабачэнне. Гэта гісторыя пра вобраз таго, як нябесны айцец прабачае нам і радуецца, калі мы прыходзім да яго. Грэшныя, голыя, праматаўшы ўсё, што было, прыходзім з пакаяннем. Прымі, ойча. І ён прымае з літасцю і радасцю. Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Айцец нябесны, дзякую табе за прабачаныя грахі. Ты не чакаеш, калі я цалкам выпраўлюся, не прабачаеш толькі дробнае. Ты ведаеш, што грахі мае непамерныя і што ўсе яны заслугоўваюць смерці. Але замест мяне на смерць ты аддаў свайго улюбёнага сына. Каб адкупіць мае грахі, каб прабачыць іх мне, я ўдзячная табе за Ісуса Хрыста, за тваю літасць і прабачэнне. Я прашу, навучы і мяне дараваць правіны людзям. Вычысці маё сэрца ад крыўдаў, не дай ім з'ядаць і разбураць мяне. Господі, не сваёй праведнасцю, але тваёй я прабачаю кожнаму, хто мяне пакрыўдзіў. І малюся за яго пакаянне і навяртанне. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я ведаю, што прабачаць тое, што баліць, няпроста. Але жыць з гэтым грузам яшчэ цяжэй. У творы Дэніела Кіза «Кветкі для Элджернона» ёсць момант, калі ў жыццё галоўнага героя Чарлі ўпершыню прыходзіць крыўда. Раней ён быў разумова адсталым, прасцяком і дабраком, заўсёды вясёлым. Але пасля навуковага эксперыменту, калі ўзровень IQ Чарлі пачынае расці, яго калегі на працы, якія заўсёды здзекваліся і кпілі з хлопца, упершыню заўважаюць, што ён крыўдзіцца на жарты. Навучыўся думаць, навучыўся крыўдзіцца. Часам нашыя думкі апярэджваюць намеры іншага чалавека. Магчыма, ён не хацеў зачапіць, прынесці боль, але мы рэагуем згодна са сваім уяўленнем пра яго намеры. Перажываем, накручваем сябе. Часам яно таго зусім не варта. Ужо знаёмы нам паэт Ладзаро піша пра тое, як прыгажэе тваё жыццё, калі з яго знікаюць крыўды. Давайте паслухаем і пераканаемся. Адпусціце, Ладзаро. Адпусціце мінулае, тое, што цягне назад і гняце, замінаючы ўзняць перабітыя крылы. Што, апутаўшы лейцамі, сёння, нібы канакрад, у загон заганяе душу, пазбаўляючы сілы. Адпусціце, балючае, ўсё, што павінны забыць, як дзіцячыя крыўды, ушыбы, парэзы, ангіны. Не мусольце, бы вернікі чоткі, прывязную ніць. Не смакуйце, як піва, пітушчыя з кіслыя віны. Адпусціце, запомніўшы толькі дэ-факта. Было. І зрабіўшы свае, узбагаціўшыя розум высновы. І пакінуўшы ў сэрцы набыткам не нечае зло, а навуку добра, прабачэння і міласці словы. Адпусціце без плачу, як Бог адпускае грахі, па раскаянні духа, па стогну маленняў гарачых. Бо нябачнае бачыць, і мукаў пакутаў мяхі, і вялікую скруху, і зноў бы пражыць, да іначай. Адпусціце без жалю і ціхенька выкіньце прэч.
Як стары чамадан, перакошаны з ручкай парванай, ці замшэлая рыззя, даўно некарысную рэч, не прыкрыўшую нават рубцамі заросшыя раны. Адпусціце паветры, і сэрцайку стане лягчэй ад таго, што вузлы, навязаныя ў ім, распусціла. А цяпер не хавайце ад шчасця вачэй. Паглядзіце вакол, як цудоўна жыццё, Божа мілы. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы станавіліся яшчэ бліжэй да Бога і рабілі свет мілейшым і прыгажэйшым. Няхай ваше жыццё будзе цудоўным і вольным ад закарчанелага болю. Адпускайце і самі прасіце прабачэння. Шчырае пакаянне пазбаўляе крыўду моцы. Яна малее і знікае, пакідаючы вам добры настрой і прыемныя стасункі. Я, Тацяна Немчанінава, заўсёды адкрытая да размоў. Працягваем іх пасля эфіру ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Чакаю вашыя лісты на электронную скрыню women of hope bell у адно слова @gmail.com або па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індэкс 224 020, горад Брэст 20. Няхай твоя душа будзе вольнай і лёгкай. Лётай, дарагая дзяўчынка.